Жніво ў разгары, а аграрыі ўжо заклапочаны ўраджаем будучага года. Добрае насенне – першая ўмова поспеху. Яго нарыхтоўкай займаецца адзінае ў краіне прадпрыемства «Чашніцкае насенне» і спецыялізаваныя гаспадаркі. Сярод іх адкрытае акцыянернае таварыства «Рудаковы», якое сёлета намерана нарыхтаваць да 900 тонн якаснага насення азімай пшаніцы і прыкладна столькі ж яравога ячменю. Працяг тэмы ў матэрыяле Інны Кірыенкавай. Уборачная яшчэ ідзе, а ў гаспадарцы Рудакова, на долю якога прыходзіцца амаль чвэрць усіх аб'ёмаў паставак элітнага насення ў вобласці, паралельна вядзецца яго нарыхтоўка. Зараз паступае з палёў апошняе зерне азімай пшаніцы. Яе уборку завяршаюць. Рудакоўцы з гордасцю заўважаюць, сёлета ўраджайнасць значна вышэйшая за мінулагоднюю – 62 цэнтнеры з гектара. Асобныя палеткі далі нават 80. Абодва гатункі беларускай селекцыі, якія добра зарэкамендавалі сябе ў нашых кліматычных умовах. Первоочередное – это зимостойкость. Зимостойкость, ну и по не сортовым, скажем так, а семенным качествам это важно масса тысячи, полнота зерна и всхожесть. Ну, всхожесть мы добиваемся 92-96% благодаря своим очистным линиям. Абнадзейваюць сёлета і віды на ўраджай ячменю, да ўборкі якога ўжо прыступілі. Паралельна пачнуць рыхтаваць і яго насенне. А пакуль на сарціроўку паступае зерне пшаніцы. Яно праходзіць дасканалую ачыстку і дапрацоўку да патрэбнага параметру па вільготнасці. Дзякуючы вось гэтай устаноўцы пнеўмасталу удаецца адсарціраваць зерне не толькі па дыяметры і даўжыні, а і па ўдзельнай вазе. Очень важная особенность пневматического стола – это то, что убираются не только мусор и сорняки, но и пыль с руки убирается. То есть рука чистится. Это при протравливании это очень важно. У гаспадарцы запэўніваюць, сёлета ўдасца забяспечыць высокую якасць насеннага матэрыялу. Проблема в Витебской области в этом году, кроме некоторых хозяйств, конечно, это недобор клейковины. Вот у нас тоже есть маленький дефицит, там 1% буквально не дотягивает. Немножко все-таки тепла не хватило в период вегетации. Вот, но тем не менее, я думаю, что схожесть будет хорошая. Порченного зерна нету вообще, поэтому я думаю, что мы подготовим качественный семенной материал. Не нарадуюцца зернем і на чашніцкім прадпрыемстве насення. Смотрите, какое прекрасное зерно. С моим опытом это ну, редкие годы, которые вот такое зерно, что душа радуется, ну, его хочется в руках держать. Яшчэ з савецкіх часоў тут займаюцца выключна ачысткай і сушкай збожжа. Калі з поля ідзе фураж, значыць у пячах максімальная тэмпература і зерне хутка можна везці ў амбары. Зусім іншы падыход да будучага пасяўнога матэрыялу. Семена, конечно, сушатся в щадящем режиме, не так, как мы делаем фуражное зерно. Это не больше 65-60, значит, температура идет в печах. Значит, чтобы это не перапаліць зерно. Усе 5 зернесушыльных комплексаў працуюць кругласутачна. Для кожнай культуры свая лінія ачысткі і сушкі. Прадпрыемства забяспечвае насенным матэрыялам усе чашніцкія гаспадаркі, а таксама сельгасарганізацыі Бешанковіцкага, Сеннінскага і суседзяў з Мінскай вобласці. Інна Кірыенкава, Станіслаў Дудзін, навіны Віцебскі і Чашніцкі раёны.